букетик, сябры, гэта казкі-падабайкі. Я Чычы, але я сёння адна. Алесь паехаў у казачную камандзіроўку. Абяцаў вярнуцца з новай цікавай казкай. Я проста не магу дачакацца. І што, мы будзем тут сядзець без казкі? Ну не. А пачытаю я вам сама якуюсь цікавую гісторыю. Чароўная кніга, што параеш? О, беларуская народная казка. А як завецца? Аленка Крапіўніца, здорово! Пачынаем хутчэй. Жылі колись дзед і баба, і была ў іх дочка Алёнка. Ды ніхто з суседзяў яе не называў па імені, а ўсе звалі Крапіўніцай. Толькі і чуе Алёнка: крапіўніца ды крапіўніца. Прыйшла яна аднойчы дадому і пытае: чаму гэта ніхто мяне па імені не называе? Маці ўздыхнула і кажа: таму, дачушка, што ты цяпер у нас адна, расцеш, як крапіва пры плоце. Як я цябе яшчэ ў калысцы калыхала, твае 3 браты паехалі ў свет з лютымі змеямі-цмокамі ваяваць, сабе і людзям шчасце здабываць. З таго часу і не вярнуліся. Дык я паеду, мамка, шукаць іх, не хачу, каб мяне крапіўніцай называлі, кажа Алёнка. І як бацька і маці не адгаворвалі яе, нічога зрабіць не маглі. Тады маці і кажа: адну я цябе ні завошта не пушчу, бяры сіўку і едзь. Ды глядзі, ні да каго на ноч не заязджай. Запрэгла Алёнка сіўку, узяла хлеба на дарогу і паехала. Ажно бачыць, бяжыць за возам іх сабака, лысун. Алёнка падумала: няхай бяжыць, весялей будзе. Ехала яна, прыехала да скрыжавання дарог. Сіўка спынілася, назад на Алёнку паглядае. Дзяўчынка і пытае ў яе: бы родная сястрыца, скажы, сівіца, якім шляхам кіраваць, каб братоў адшукаць? Тут сіўка галаву узняла, заіржала, на левую дорогу показала. Аленка і пусціла яе па левой дорозе. Едзе яна чыстымі палями, едзе цёмнымі барамі. Прыехала на змярканне ў вялікую пушчу. Бачыць, стаіць там пры дарозе хатка. Выбегла адтуль нейкая згарбелая старая кабета з доўгім носам. Спыніла Аленку і кажа ёй: куды ты, неразумная, едзеш супраць ночы? Цябе тут ваўкі з'ядуць. Заставайся ў мяне, пераначуеш, а заўтра раніцай паедзеш. Пачуў гэта лысун і ціхенька забрахаў. Гаў-гаў, загадала ж маці нідзе не начаваць. Гаў-гаў, ведьме Бабарысе нельга давяраць. Не паслухала Аленка лысуна, засталася начаваць у хатцы. Распытала ведьма Бабарыху Аленкі, куды яна едзе. Тая ўсё і расказала. Ведьма ад радасці ажно падскочыла. Браты Алёнчыны, думае, напэўна, і ёсць тыя асілкі, якія ўсю яе радню са свету звялі. Цяпер яна з імі расправіцца. Назаўтра ведьма прачнулася рана. Усё Алёнчына адзенне схавала і будзіць яе: уставай, поедем братоў тваіх шукаць. Як же я поеду без адзення, бядуе Алёнка. Прынесла ёй ведьма старыя жабрацкія лахманы. На, кажа, добра табе будзе і такое. Адзелася Алёнка, пайшла сіўку запрагаць. Узяла ведьма з сабой нож і таўкач, села на воз у палукашак, як пані, а Алёнку за возніцу пасадзіла. Едуць яны, а лысун бяжыць збоку і брэша: гау-гау, ведьма Бабарыха панію сядзіць. Гау-гау, на цябе, Алёнка, як змея глядзіць. Пачула гэта Бабарыха, схапіла таўкач і шпурнула ў лысуна. Лысун заенчыў. Ау-ау-ау-ау, перабіла яму ведьма нагу. Алёнка заплакала: бедны мой лысун, сапраўды вельмі бедны. Сціхні, прыгразіла ёй Бабарыха, бо і табе будзе. Едуць яны далей, а лысун не адстае, на 3 нагах скача. Малайчына, які верны. Даехалі яны да новага скрыжавання. Сіўка спынілася, Алёнка пытаецца ў яе: бы родная сястрыца, скажы, сівіца, якім шляхам кіраваць, каб братоў адшукаць? Сіўка заязджала, на правую дарогу показала. Цэлую ноч яны ехалі цёмнаю пушчай, раніцай выехалі на луг. Бачаць, перад імі шаўковы шацёр стаіць, а каля яго 3 коней пасвяцца. Сіўка весела заіржала і павезла Алёнку з ведьмай проста да шатра.
Альонка узрадувалася. Гэта тут, напэўна, мае браты жывуць. Ведьма злосна цыкнула на яе. Стихни, тут живут не твои, а мои браты. Пад'ехалі да шатра. Выходзяць адтуль тры дужыя хлапцы-малайцы. Волас у волас, голас у голас. Ведьма саскочыла з возу і да іх. Як маецеся, братки, я увесь свет прайшла, вас шукала і знайшла. Дык гэта ты наша малодшая сястра, пытаюцца браты-асілкі. Але, кажа ведьма, ваша родная сестра. Кинуліся браты да яе, давай цалаваць, на руках падкідваць. Так рады, што і сказаць не можна. Бач, дзівяцца яны, як доўга мы ваявалі. Сястра за гэты час не толькі вырасла, а і састарэла. Ну да нічога, усіх ворагаў мы пазнішчалі, засталася толькі адна ведьма-бабарыха. Як яе знойдзем, спалім і тады разам да хаты паедзем. Пачула гэта ведьма, пасміхнулася. Цяпер паглядзім, хто каго спаліць. А якая гэта сястрыца? Дзяўчынка з табою прыехала, пытаецца старэйшы брат. Гэта моя наймічка, адказала бабарыха і гукнула строгім голасам да Алёнкі. Чаго сядзіш? Вядзі сілку пасвіць. Заплакала Алёнка, пачала сваю верную кабылку выпрагаць. А браты падхапілі ведьму-бабарыху на рукі, панеслі ў шацёр, пачалі дагаджаць, частаваць. Есць ведьма-бабарыха п'е, а сама сабе думае. Як палягуць спаць, дык я іх усіх ножом парэжу. Тым часам Алёнка сядзіць на лузе каля коней і спявае, плачучы. Сонейка, сонейка, сырая зямліца, дробная расіца, што ж моя мамка робіць? Зямля і сонца ёй адказваюць. Палотныче, палотныче, залатой стужкой павівае, дачушку Алёнку з братамі чакае. Выйшаў меншы брат з шатра, заслухаўся, вярнуўся назад і кажа: ведаеце, браткі, ці то птушка на лузе шчабеча, ці то дзяўчына спявае. Але ж так жаласна, ажно за сэрца хапае. Выйшаў тады сярэдні брат паслухаць. Паслухаў ён жаласную песню Алёнкі, а потым чуе, як сабака лысун забрахаў. Гау-гау, ведьма-бабарыха у шатры сядзець, на чужых братоў гадзіны глядзець. Гау-гау, булкі есть, вино п'е, мёдам запівае, родная ж сястрыца слёзы пролівае. Вярнуўся сярэдні брат і кажа старэйшаму: хадзі ты паслухай. Пайшоў старэйшы брат, а сярэдні ведьму-бабарыху ўжо з вока не выпускае. Пачуў старэйшы брат Алёнчыну песню, пачуў, што сабака лысун сказаў, і пра ўсё здагадаўся. Падбег ён тады да Алёнкі, падхапіў яе на рукі і прынёс у шацёр. Вось хто наша сапраўдная сястра, кажа братам. А гэта ушуканка, ведьма-бабарыха. Расклалі браты вялікае вогнішча, спалілі на ім ведьму-бабарыху, апошняе зло на зямлі знішчылі, а попел па чыстым полі развеялі, каб і духу не было. А потым згарнулі шаўковы шацёр ды паехалі з Алёнкай да бацькоў. І на гэтым, сябры, казка заканчваецца. Дзякуй табе, вядомая чароўная кніга, але ж у мяне столькі пытанняў засталося. Чаму ўсё ж Алёнку крапіўніцай звалі? Неяк не зусім зразумела. Крапіва ж пры плоце звычайна не адна, а цэлымі копкамі расце. Не сыходзіцца нешта пра адзіноту. І як клікалі яе братоў? І як гэтыя браты змеяў цмокаў адолелі? І колькі тых цмокаў было? І чым тыя цмокі людзям шкодзілі? Ну і што з Алёнкай і братамі далей было? На цэлую новую гісторыю пытанняў. О, прыдумала, дзяўчынкі і хлопчыкі! А давайце прыдумаем працяг Алёнкі-крапіўніцы. Вы дасылайце свае казкі-пераказкі разам з малюнкамі, а я прыдумаю сваю казку-пераказку. Дасылайце ці па электронным адрасе, ці ў тэлеграм-чат, якія ёсць пад гэтым відэо. Дамовіліся? Тады чакаю. Цікава, што ў нас атрымаецца. Хутка ўбачымся ў казках-падабайках і даведаемся. Да сустрэчы!